Так, зараз огурки ще. І єсть. А, вот добре. Мені подається, зараз я ще раз перепровірю гук. Так, добре, добре. Добрый вечер. Добрый вечер. Сёння у нас пятница. І гэта значыць, што сёння мы гуляем у гульню, якая перамагае у галасаванні. Галасаванне працягваецца бясконца, яно літаральна не абмежавана па часу, і гульня, якая перамагае ў галасаванні, тую мы гуляем у часе. У пятніцу. Дык вось. Стрым, як звычайна, будзе прыкладна 3 гадзіны. Скончваць раней мы будзем толькі ў выпадку, калі гульня будзе менш, чым за 3 гадзіны. Калі яшчэ час будзе, але ў гэтай гульні атрымліваецца, што яе даволі так шмат гадзін, наколькі памятаю. Я ўчора глядзеў нешта 15-16, то бок не па тыпу яна на 6-8 гадзін. Сама па сабе прыгода, яна вельмі класічная гульня, і нават я пачытаў рэв'ю яшчэ на момант, калі яна выходзіла на прыкладна нешта 7-8 гадоў таму. І яна паўтарае шмат якіх формул яшчэ старых платформераў. Напрыклад, Банджо-Казуі я больш за ўсё крытыкавалі за тое, што она вельмі падобна на яе. У Банджо-Казуі я не гуляў, у Йокалейле я не гуляў. Я не тое, каб шмат платформераў 3D увогуле гуляў. Не тое, каб я зачапіў шмат. Вось, але геймплей прыкладна прадстаўляю. Ну вось. Паглядзім, што за яна. Яна даволі такая яскравая. Мы гуляем за хамелеона хлопчыка і за кажана дзяўчынку. Зараз яшчэ паглядзім, хутчэй за ўсё прадставіць гэтым персанажам. Вось, і гэта амаль усё. Я больш не магу нічога дадаць, бо не ведаю. Мова, мне падаецца... Ой. Окей. Цікавае меню. Мова, якія ёсць. Французскі, італьян, доч, добра. Украінская няма. Ну, добра. Я трохі для сябе цішэй зраблю, трошки заглосна для мяне. Я не ведаю, як для вас, калі што гаварыце. Давайте, прыгожненька, каб было. Синхронізацыя, не патрэбна. Гук. Нормально? Блин, нешта яны. Мне падаецца заглосна трошки ўсё роўна гульня, у асабісці, калі яны пачынаюць нейкія гукі выдаваць. Добра. Ну, поехали. Тут ёсць, я толькі заўважыў, я толькі калі запусціў галоўнае меню, я ўбачыў, што тут ёсць каап, і больш за тое. Каап ёсць гэта самае. Каап ёсць у галоўнай гісторыі для 2 гульцоў, а ёсць яшчэ аркадны рэжым, у якім ёсць ад 2 до 4 гульцоў. Вось такое. Увогуле не заўважыў, што ў гульне такое ёсць. Добра, поехали. Новая гульня. О, прыкалдасная слады. Яна такая яскравая, мне падабаецца, і ўжо бачна. Гэта і розныя анімацыі, розныя слоты захавання. Так. Злобная, кто бы вы ни были. Это по типу пчела? Capital B, вось гэта злева. Ці гэтая статуя дастаткова залатая? Альбо занадта залатая. Проведите фокусное тестование. Вітаю. Колер настрою зеленый, а колер настрою яскравый. Усё так пёстрое такое яскравое мне падабаецца.
Гэта статуя віцэ-прэзідэнта, то бок яго ж. Яны зараз прыбяруць статую маленечкую там у цэнтры ўнізе пад вялікай залатою. Гісторыя пра злосных капіталістаў і невядома каго яшчэ. Я не ведаю, якую пазіцыю ў гэтым сусвеце займае сам Йока і Лейлі. А што гэта? Гэта як быццам бы як змяя утка, нешта такое ў аўтамаце для гэтых для нейкай жвачкі? Што за апарат, які літарамі спушпае? Што адбываецца? Нельга кінуць балы. Няўжо, блін, зараз як толькі будзе паўза, я гэта выпраўлю. Я учора не пераключыў пасля галасавання, не ўключыў назад яго. Бярацкія скарбы нейкія. Зараз пойдзем шукаць. А кнігу нашу аддай. Эй, кнігу не забірай. Не, наша кніга. Бітва капіталістаў. Адныя збіраюць скарбы, а другія крадуць скарбы. Так, зараз хуценька выпраўлю галасаванне. Так. Ёсць. Узнагароды... Чаму вы не з'явіліся ўзнагароды? Не так? А чаму? Ці з'явіліся ўжо? О, нешта новыя ўзнагароды з'явіліся, нейкія забіцы. Добра. Так. Пачакайце-ка, а чаму ў мяне не працуе? Няўжо з новых нейкіх змен у мяне паляцела паказванне ўзнагарод? Ну, добра, я яшчэ пагляджу. Дзіўна, учора яшчэ павінна было працаваць. Я паўключаю ўсё. Так. Ну, узнагароды. А куды яны падзеліся? Гэта нешта Twitch змяніў, і ў мяне зламалася гэтая галасавалка. Хайлайты яшчэ працуюць. Окей. Давайте я просто уключу самастойна гэтыя ўзнагароды. У мяне аўтаматычна, ну, паўаўтаматычна зроблена гэта, але зараз прыйдзецца ўзнагароды запускаць самому. Так. Добра, дзіўненька нешта здарылася, нешта зламалася. Так. Пу-пу-пу-пум.
Тады выпраўлю яшчэ. Так, узнагароды я ўключыў, павінны быць усе на месцы. Вось. Мгм. Ну так. Я узнагароды просто выключаю, і ў мяне аўтаматычна яны выключаюцца, каб проста моманту не было, каб я раптоўна не перазапісаў вашыя колькасць поінтаў, калі я выпраўляю нешта. Ось, зараз я каб яно разам усё аднаўлялася, ну, зараз павінна быць ужо на месцы. Ой, заступна. На Firewatch проявіцца 1000 і ўсё працуе. Добра, я яшчэ пагляджу, таму што яно было аўтаматычна ўсё ўключыцца. Чамусьці не. Мне падаецца, за новых нейкіх у мяне паказвае ў наладах зараз забіцца нейкія ўзнагароды новыя. Так. Оп. Зараз я ў кіраванні разбяруся. О, камера. Да? Эмоцыі ёсць, добра. Усё дзеля гэтага. Так, зараз для поінтаў відары збіцаў паказваюць. Так, я вось гэтага. О! Анімацыя агонь. Зараз. Можна нешта выкарыстаць гэта? Я зараз заліпну ў гэтую хрень. Добра. Што яшчэ магу? Ну, ўсё атрымліваецца. Пытаецца, ўсё праверыў. Атакі ў мяне аніякай няма. Толькі языком. Добра. Але матылька. А я матылькоў не бачу. Не, гэта... Не бачу ніякіх. Чаму ў мяне атак ніякіх няма? Это я што, падкрадваюся? У чым? Добра. Галоўныя моткі знайшлі. Гэта самае галоўнае. І ім языком як страляць. Мышка мільёна ўсё ж такі. О, вось. Не? Вітанкі. Гэта змяя. Змяя ў штанах. Вы паглядзіце на яе. І што ты прадаеш? Ты не бачыў нашу кнігу, а? Пралятала. За грошыкі. Ух, вы капіталюгі ўсе. А як я іх адчыніў? Вось, атаку нам далі. Можна паразбіваць гэты куфар і атрымаць сабе. Оп. У кожному сусвеце 200? Ні халеры вам патрэбна? Уі. Тут усё размаўляе. Бегаю ўсё облізваць. Так, Тарган, он сказал, нам патрэбна 5. Пайшлі збіраць. Там яшчэ ўверх на пляцоўку гэта можна пайсці паглядзець. Уніз кудысьці. Давайте паглядаем тэрыторыю. Мне цікава, я нешта такі каляровы сусвет, я жадаю палазіць трошкі ў ім. Нам дакладна патрэбна з гэтай змей дамаўляцца. О! Нём. Ага, гэта вяртае нам здароўе, добра. Табе хопіць? Ну, а мне не хопіць, я жадаю яшчэ глядзець.
Тут зачинено. Так. Ось там я ще бачу і нейкую. Што гэта? Там нешта рухаецца. Гэта пушка? Давайте пойдем туда. Вітаю. Добра, я зразумеў, калі ты сказаў, што ўсё размаўляе. Бласту. Я такой, блин, у мяне рот увесь стаміўся, вельмі баліць. І я такі, ну гэта ж за учорашняга караоке, уяўляю, якое караоке, калі ў цябе сябар літаральна пушка. Добра, нейкі лек яму патрэбны, каб у яго горло не хварыла. Мне падаецца, там яшчэ тэлескоп быў на самай вяршыні гэтага карабля. Давайте паглядзім, бо мне падаецца, я саскочыў, калі ўжо саскокуваў, заўважыў яго. Зараз хутенька туды. Заглядзеўся на шатку. Ага, калі з'едаеш яго, запоўняецца здароўе, калі бярэш энергію. Добра. Пусціце. Не магу карыстацца, не? Блин, добра было б паглядзець. Куды вы маглі ўсе кнігі падзецца, так? Хто б мог падумаць. А я вось не пэўнены толькі, дзе здароўе, яго ж увогуле нідзе не паказваецца. Так, добра, я не могу сюда подняться пакуль. Там яшчэ ўніз можна паглядзець. Сходзім зараз туды яшчэ. І там улева. Блин, тут шмат чаго агледзець можна. Мы літаральна першая лакацыя. Давайте походим. І зараз нешта мне такі каньёны з Dark Souls першага, нешта такая асацыяцыя рэзка з'явілася. Зараз дракон знойдем мёртвага. Добра, у мяне ёсць для цябе пёрышкі. Не, мне падаецца не прадзіры, просто каньён да каньён. Мне просто нейкі флешбэк рэзка ў каньён Dark Souls. Я ўпэўнены, не яно. Што, быццам бы ў сусвеце не хапае каньёнаў. Ну давай, подымай. Мы так сам пойдем. Давай, Йока, хутчэй ідзем скрозь гэтую браму, каб ён пакуль не зразумеў, што мы не аддалі яму яго пер'е. А дамовляліся на 5 пер'яў. Так, добра, я не могу тут лазить. Добра. Ага, у меня есть двойный скок. Добра.
Добре. А, добре, плавати ми вміємо. А сенсу в этом? Окей. Добре, плавати ми так само вміємо. Нормально про гэта. Там яшчэ паглядзім. І тут я нічога не магу зрабіць, так? Я туды не забяруся. У кіслаце, так разумею, мы плаваць не умеем. Спадзяюся. А вы хто такія? Ага. Добре, атакуємо. Я думаю, зараз нам здоров'я покажуть. Наше. А, я тут мог вуглі проскочити, мені не потрібно було забивати так. Вітаю, Регана. Ці ратуємо сусвет, ми вертаємо нашу книгу ад клятых капіталістаў, сядзячых у гэтым Хайвері Тайворс. Яны крадуць кнігі, а у нас ёсць кніга з залатымі старонкамі. Зараз я пойдем вяртаць. Яны, хутчэй за ўсё, нашу кнігу ім патрэбна. Яны збіраюць усе кнігі не для таго, што ім патрэбны ўсе кнігі, ім патрэбна нейкая канкрэтная кніга. Гэта нашая кніжка, мы ідзем за ёю. Тут, карацей, кіслата з літарак атрымалася. Вы бачыце, гэтыя таксічныя пары кніг. Літаркі ў зялёную ўзлятаюць. Ну, дзверы нам адчыняць усё ж такі, добра. Пашлі, паразмаўляем з імі. Гэта твітер. Яны спампавалі ўвесь твітер, і акісліліся. Ну што, карпорацыя, як у вас тут справа? І што я павінен рабіць? О, кавалачак нашай кнігі заўважыў дзесьці. Ідзе яна? Добрае месца. Добра. Там просто показывают пролет там, куди прикладно треба йти. Тут сьогодні тільки розмовляє мої очі. Як і у Сінуї, я скажу так. Так, добре. Це один шахт, а я зараз погляджу одразу туди, куди мене не кличуть. Ага, я туди не піднімуся ніяк. Добре, домовилися. Опа, ты что такое? Добре, я не ведаю, як з этим взаємодейничать. Добре.
Зразумеў. Усё, розныя платформы, рознага колеру, падымаюцца, опускаюцца. Да, ніякіх праблемаў няма, усё скачу, нездаволены. Вуш у штанах. Ты хто такая? Я Пегі, ну по типу як Пейдж, як сторонка у ангельській. Я живу у всемогутній одиній книзі. Угу. Всемогутная адзіная кніга была скрадзена Capital B. Capital B гэта галоўны капіталюга тут у гэтай карпорацыі. Ён можа перапісаць увесь у свет. Окей, цікава. Угу. Добра, без сторонок кніга не мае ніякага сэнсу, таму... Угу. Можна выкарыстоўваць гэтую старонку, каб перасоўваць паміж сусветамі. Толькі для гэтага патрэбны вялікі том. Добра. Ідзем старонка. Не, навошта ў вулкан скидываць? Не, ўсё ў парадку. Так. Я толькі адзінае, я праслухаў, што гаварыў гэты. Што ты гаварыў? Так. Кожны вялікі том, які вы адчыніце, я дапамагу вам вашаму падарожжу новым рухам. Бесплатно. О, я сёння, вы бачыце, калі што, зараз з гукам нешта, так? Я сёння паспрабаваў уставіць, ну, падключыць комп не праз падаўжыцель, а напрамую ў розетку. Просто, ну, ён праз падаўжыцель для гэтага быў. І я спадзяваўся, што гэта выправіць праблему, таму калі бзыкае, так? Халера. Просто калі гэта не розетка, ну, па тыпу не падаўжыцель, то гэта значыць, што ў мяне магчыма пстрыкае на самой мацярынскай плаце альбо, ну, на аўдыёкартцы. І гэта вельмі дрэнна. Заземлення не хапае. Дык вось справа ў тым, што заземленне ёсць ва ўсіх розетках. Я думаў, што падаўжальніка проста можа яго заземленне дрэннае. Але заземленне ёсць. Калі гэта на самой мацярынке, на самой плаце, альбо на аўдыёкартцы, то яно можа пстрыкаць, калі там нешта, ну, адыходзіць. Угу. Ага, новая магчымасць, можна будзе ўзбірацца па рампах. Ага, і вось яно выкарыстоўвае энергію. Зразумеў зараз, навошта нам гэтыя, як яны, бабачкі. Запатентованный рух.
Зараз будемо спробувати. Його доволі, я неяк збиваю мене, як він говорить, і мені тому складно перекладати. Я їх читаю, просто що... так, каб передати, як це, каштоўнасць усю яго франса і жарты мне гэта з гэтым па складанні ўжо будзе. Магу забраць з сабой, не? Нельга. Тут там нічого не можу зробити, так? Ну ладно. Опа, поехали. Энергія не той, каб шмат. A page in a cage. Ось як, блін, гэта перакладаць. Старонка у клетцы, ну... Так. Корпоративне міньйон зачын мяне ў гэтай металічнай турме. Дзе же ключ? А яго няма. Яго трэба, іх можна адчыніць, калі вырашыш навакольныя пазлы. Але вы яшчэ не ведаеце правільнага руху, каб адчыніць яе. Добра. Накладна не ведаю? Не ведаю. Нічога не адбываецца. Добра, пакінем як ёсць. Мяне навучаць і потым вяртаемся. Першы вялікі том. Это проходы, магічныя праходы у іншыя сусветы. Гадаю, што яны захапілі шмат. Але толькі мы старонкі можам адчыніць іх. Capital B, ну так, гэта двойны жарт по тыпу. У тебя атрымліваецца да гэта пчала, то бок B, Capital B. Да гэта яшчэ і Capital по тыпу капіталіст, так яшчэ і з вялікай літары, так і яшчэ вялікі B. Ну по тыпу Big B. Ось гэта ўсё. Гэта, ну, настолькі сэнс жарт, які, ну, просто падымае настрой, але яго вельмі складана перакласці. Ну, трэба сачыць за кожным. Я жадаю просто павайбаць ад гульні, а не сядзець і прыдумваць, як гэта можна перакласці ўсё складанае. Насці траузера. Добра. А што гэта кнопка робіць? Одну сторонку нам потрібно, каб адчыніць, а ты? Перед тым, як мы пойдзем туды, давайте яшчэ зазірнем. Тут пад'ёмнікі ёсць. Оп. Сослизнул. Амаль. Так, я все равно я пойду. Просто когда мы уже в інший сусвет сходим, я забудуся уже, что тут нечто было. Угу. Тут магчымасць бы нейкую мець, я так разумею. Не. Добра. Пошли в дом. Яначаловы, увогуле, такія вось гульні, скажем так, старой школы. Вось яна ўсё яшчэ у гульнях Nintendo гульнях по типу такого старых. У іх ёсць свой вайб, вельмі круты.
Ось, у якім проста ось. Ну, гэта тыя гульні, якая больш гульня, чым што-небудзь. Добра, калі ў ёй ёсць гісторыя, але у іх гуляюць не для гэтага, а вось па тыпу дзеля сусвета яскравага. Дзеля таго, каб папрыгаць, пабегаць, пашукаць. Твая асабістая зацікаўленасць прыводзіць цябе да дзіўных месцаў. Напрыклад, вось ты хто? Ага. Ён у вершах распавядае аб тым, што знайдзі ўсіх 5... знойдзеш усіх аўтараў, блін, яшчэ гаворыць. Так. Калі збярэш усіх 5 аўтараў, то нейкая узнагарода будзе. То ўвесь час нямкае, усе размаўляюць такім чынам. Не трапіў. Оп. Эй, вы. Минус. Разработчики литерально вырабатывали самые знакомитые платформеры Nintendo. Donkey Kong, Conquer Bad Fur Day, а потом Banjo-Kazooie. Але не памятаю, ці была яна для Nintendo ці Xbox. Banjo-Kazooie, мне падаецца, была ўсё яшчэ для Nintendo. Ой, просто, можа, яна перавыдавалася на некалькі платформах. Ты хто такі? Ну хоць сюды. Добра. Яшчэ адзін прывід, трэба знайсці яшчэ 3. У мяне ёсць трылогія, вось гэты ремейк Спайра, да якога я так і не дабраўся. Я яго набыў даволі даўно. І ўсё так і вось ляжыць у мяне ў бібліятэцы, так і не запушчана. Жаль. А вось штосьці з ім магчыма зрабіць. Адчапіся. Яны нейкія ледзяныя. Ты хто такі? Пачынайся. Добрай раніцы. Я табе абліжу. Не спрацавала, я спрабаваў. Оп. Што знайшоў? На жаль, мне падаецца, я туды не даскочу. Альбо даскочу? Не. І, магчыма, зусім увогуле адрабаўся таго месца, куды мне патрэбна было ісці. Я літаральна проста куды бачу, туды бегу, мне цікава. А ты кто такі? Окей, я скажешь. Не ожидаю он с нами размовлять. О, кавалочек в сторонке. Добре. Берем. Яшчэ 3 кавалка. Зрабі нас адзіным. Трошки ўжо Dead Space пайшло. Мне падавалася, гэта сучасная гульня, Йока. Коллектаблсы гэта звычайна прыходзілі адразу цалкам. То бок мне нельга яго забраць з сабою. Добра, ідзем. Опа, яшчэ кавалачак. Нешта лёгка. Опа, я чуў гук. Оп, привіт.
Блин. А як тебе собрать? Привіт. Просто з тобою все в порядку? Блін, привіт здякується. Окей. Добра. Гэта зразумела, але ведаеш, ёсць жаданне патыкацца ва ўсё, што толькі магчыма. І вось прывід выглядае... Ды халера, ладно. Прывіда нешта не атрымліваецца схапіць. Ён адразу знікае. А наконт здольнасцяў трэба знайсці, дзе гэтая змея сядзіць, або яго забраць. Вітаю. Лейлі такая. А ты, я ўпэўнена, у цябе імя неяк звязанае з гэтым самым, з тваёй вагай. О, я сэр Сковс Алот, па тыпу Сковс гэта... Блин, улетела з галавы. І я ганарлівы рыцар Хэм Алот. Ну, па тыпу як Камелот, толькі свініна, шмат свініны, карацей, вось такое. На Kingdom отправляется 2500. Дякую, Ариана. Ідзея гэтая скарб? Ага. Подзяліліся на 4 локацыі і... Ну давайте похаджаемся на ўсе дадатковыя квесты. Мае ногі мокрыя. Ён зараз падказку робіць, дзе шукаць яшчэ рыцараў і скарб. Мае ногі мокрыя, але не бянтэжся. Я не патану. Байсі скорпу. Я не затану каля гэтага корплет. Я не ўпэўнены, што гэта і горад. Нейкага горада. Добра, нейкі горад. Будем шукаць. Здесь тут еще одна сторонка повинна быть, правильно? А? Так, трэба у ідэале знайсці гэтую змяюку, якая можна нам прадасць новыя, ну, даць новую магчымасць. Так дзе яна? Змея, ты дзе? Окей. Парники. Дзіўны. О, я забраўся, а? Так, а тут выглядае, што мне быццам бы нейкая магчымасць можа спатрэбіцца. Я не магу скакаць далей. Ну, добра. Я нават трошки згубіўся, дзе я быў. Оу. Робот нейкі. Откуль я пришел? А мапы нема? Некай? Не, нема. А, вось я отсюда. Все, знайшоўся.
тут не ўсё сабраў. А ты хто такі? А, вось рыцар. А гэта сэр Луц Элот. Лутает шмат, які, ну, злодзей, карацей, крадзе. Добра, яшчэ падказкі? Яго лук, які ён бярэ на вайну, знаходзіцца каля вострава з высокай, ну, хайскор, ну, па тыпу высокай адзнакай, узнагародай. Лутасвін. Так, так. А ты хто такі? Вам тут дапамога не патрэбная? Трошки не даедае, так. Яны прагадуюць, што з цябе будзе? Калі мы вырытаем, то дадуць нам старонку, добра? Пагаджаемся. Окей. Зараз змагацца будзем? Літаральна хваля? Перамога над усімі. Ну что? Давай сторонку. Лейли трошки подтрунькала над этим самым. Яна такая довольно это, подтрунькала трошки над шкелетом. По типу, ну там была фраза: блин, мне падаецца, хутка не вяртаюцца. І яна такая: няўжо ты адчуваеш гэта, ну, сваім нутром? Ну, там было пра боунс, але гэта в ангельскім. Вось, але, ну, перакладаецца ўсё роўно, ты сваім нутром адчуваеш? Так. Окей. Тут шах скончивается. И мы идем назад. Тут литерально ничего нема. Своими... Ну, просто нема такой фразы, ты адчуваеш, што гэта сваімі касцямі у нас. А вось там, калі ўжо перакладаць, то па тыпу, не ўжо ты сваім нутром адчуваеш. А, вось и привет. С тобой что не так? Накормить тебе чимся? А чем я тебе накормлю? Показываю я. Это все, что у меня есть. Для тебя. Вот это есть. Голодный. Без конца. Так. А мы гэтага самага змяюку ўсё яшчэ не знайшлі. Там было просто сказано, што як толькі мы тапанемся, першае, што патрэбна зрабіць, гэта знайсці змяюку.
Нешта змяюкай пакуль нават і блізка не пахне. А, окей, зразумеў. Не трэба есць кажана, гэта наш сябар. У мяне не тое, каб шмат здароўя заставаўся. Ты сёння скончышся альбо не? Окей. Ай-яй-яй. Здоров'я амаль нема. Ой, ну сур'ёзна. Я забраўся так высока, і мне нельга туды забрацца. Блин. А что гэта там такое? Там косці нейкія? Я туды... Не, не заскочу, мне падаецца. Оп, але атрымалася, вы глядзіце. Навошта не ведаю, але вось я. Тут. Косці нейкага шкілета вялікага. Так, зараз галоўнае выбрацца адсюль, не памерці. Ідэальная колькасць пер'яў. Ну, почуди. Ням. Ну, какую змею по деле? Покажите. Там что такое? Добре. Толькі персонажаў, а мы толькі ў першым сусвеце. Угу. Это воблака, якое любіць спаборніцтва. Угу. Облачная гонка. Які некстген крутий. Ось такий там був коментар. По типу як в облака наконт технології. Облака, чепися. Ну. Давай. Ну. Эй, Воблака, ты что? Чему ты поскоряешься? Сбавливайся. Блин, мы не отрымали энергии. И все. И капсда нашему споборництву. Я не думал, что там треба было подскочить. Ну все, капсда мы проиграли. Добре, зараз повторимо. Зараз виграємо. І он читер, він ніякі певні моменти докладно хоче за нас рухається.
Поехали, поехали. Блин, там справа застались гэтыя облачки. Блин, перескачиваю на двору. А там вельмі складана зразумець, яны па тыпу над самай-самай зямлёй альбо не. Ну і гэта ўсё. Ну? Вы здзекуецеся. Добра. Не поспеем, мне кажется, все равно. Давайте вот тут покатимся. А, можно самим читерить. Добра, я зразумеў. Там яшчэ ўверсе, магчыма, тэарэтычна дзесьці скокнуць. Не-не-не-не-не-не. Трошки не поспели. Вось калі б там сабралі адразу, усё б нормально пройшло. Нічога, зараз дакладна пад'ем. Уй, блин, пропустил ты, ну добра. Тут павінен быць яшчэ адзін. Вось гэты, які незразумела які. О, добра, добра, добра. Ёсць. Так, будем працягваць і пераможам. Ну, вы глядзіце як. Наколькі мы ўперадзе, цікава. Ну все, лёгка, з першага разу. Ну добра, я думаю, нават калі мы змею зараз не знойдзем, то раней ці пазней мы яе пабачым, правильно? Так што можна проста хадзіць займацца сваімі справамі, пакуль не пабачым. Ось тут уверх можна паехаць. Давайте глядзім. У нас тут ёсць. А, вось і змяя. Літаральна, калі я забіў ужо шукаць яе. Як звычайна. Так, мы ждаем новый рух нейкі атрымаць. За 30 пер'яў. Добра, дамовіліся. Ага. Гэта будзе літаральна крама. Сонарный удар. Показывае сакрэткі. Добра. Можна з'едаць аб'екты і страляць імі. Бадзіслэм. Есть бодіслэм по типу яшчэ рух у покемонах яшчэ. Бодіслэм. По типу удар телом. І вось гэта бадіслэм. Это удар сябрам. Давайте обовязково удар сябрам возьмем. Так, я упомню. Я нават не ведаю, што ён робіць, але мне падабаецца назва.
Падскокні потым... Ага, зразумеў. Добра. І вось гэты удар, якім можна з'едаць што-небудзь. Нам яшчэ не хапае 4 пер'яў, каб набыць трошечкі больш. Апошні. І гэта можна страіць, можна з'едаць прадметы і плявацца імі. Добра, дамовіліся. Давайте паспрабуем адзін з іх. Не, як ён там быў? Альбо... Усё, згадаў. Вось гэта. Да, тут нават ёсць над чым паспрабаваць. Яшчэ 3 акна разбіць яму. Каб было зручней. Добра. Оп. Здесь нейкі праход адчыніўся. Цудоўненька. А яшчэ ў мяне трэба нейкі толькі прадмет знайсці. Вау! Паглядзіце, там у далечыне старажытны гульнявы аўтамат стаіць. Рэдкае відовішча. Так. Куды так? Мы ўсё яшчэ не знайшлі адрываныя там старонкі у лесе дзесьці. А дзе гэты быў лес? Нашага героя не клічуць? Не, гэта трошки іншая гульня. Вось, мы знайшлі амаль усе старонкі. Оу! Добра. Дзе тут выхад? Мы, як мінімум, мы узнагароду не атрымалі. Вось у чым праблема. Плюс там яшчэ ёсць гэтая. Блин, забыўся, як яна называецца. Прывід. Вось, там прывід ёсць. Оп. Угу. Блин. Зламаўся. Зразумеў, у чым пазл? Можна спачатку яго, калі ласка. Зразумеў, можна, калі ласка, пачынаць ужо адразу? Ага, зразумеў яшчэ лепей. Это частка вось гэтай хрэні. А ты што? Што у вас тут адбываецца? Вітаю, Самел. У нас сёння такая гульня, якая, я так разумею, ад распрацоўшчыкаў Банджа-Казуі і шматлікіх увогуле платформераў, даволі класічна зроблена, нягледзячы на тое, што яна выйшла 10-7 гадоў таму. Прыкладна так. Трохі іранізіруе над жанрам і яшчэ просто такая даволі яскравая. Выглядае так, быццам бы у цябе нейкія тэнтаклівыя, вы бачыце, тэхнічныя праблемы. І што ён можа прыгатаваць?
Не перакладаем ангельскі гумар. Там яшчэ па тыпу каламбуры. Мне цікава, што бы гэта магло бы быць, але ў якасці слова цікава выкарыстаў слова інклінг па тыпу ад слова як чарніла. Зноў жа да гэтых самых. Да сквідаў, блин. Калі адначасова чытаеш яшчэ на ангельскай і гаварыш, што ўсё ўвогуле у галаве змяшаецца. Пум-пум-пум. Так, у нас была. Давайте зберемся на той холм яшчэ. Зноў. Вось сюды. Дзе я тут прадзяўбаўся трошечку не дабраўся зусім. Можа я здабыў дастаткова пер'яў, а я не ведаю, дзе гэта паглядзець. Так, у мяне дастаткова. Потым зазірнем туды. Зараз пагляджу. У нас тут ёсць. Я ўсё яшчэ не паспрабаваў сваю магчымасць па... Блин. Тут нічого не разбіць. Я не паспрабаваў новую магчымасць, дзе я магу з'есці што-небудзь. Я не вельмі упэўнены, на чым я магу гэта выкарыстоўваць. У лесе былі там кусты такія, вельмі падобныя на тое, што патрэбна. Нешта тут няма нічога. Дзіўненька. Так высока, да яшчэ нічога не было. Як так? Пум-пум-пум. Сур'ёзна. Туды можна, магчыма, забрацца, а тут нічога няма. Падазрона. Затое увесь свет бачна. Так, лес у нас дзе? Вось гэта лес у нас вось тут атрымліваецца, а больш ніякіх лесаў не бачу. Першы раз бачу гэты хорар. О, тут усё дрэнна. Усё змрочненька. Ну так, атрымліваецца вось там, дзе вось туды, куды я гляджу, гэта адзіны лес, у які, ну, ввогуле, які ёсць. Там пойдзем туды. Сабраў я ўсе старонкі. А, так, знайшоў. Чым мы займаемся? Мы збіраем залатыя старонкі з кнігі ўсяго. У гэтай кнізе, з этой кнігай можна перапісаць увесь сусвет. І злоўная карпорацыя, клятая капіталісты ў ёй, а ў асабістасці Capital B, яны забіраюць усе кнігі ўсяго сусвета спецыяльна, каб вось гэта зрабіць. Аддавай нам нашу магчымасць. Нешта ў мяне адваліўся інтэрнэт на момант, я спадзяюся, у вас усё добра. У мяне чат адваліўся. Стационарный удар. Что он робить? Сонарныя тотемы. А, вось гэтыя, зразумеў, вось гэтыя тотемы, якія мы навокал бачылі, вось на іх можна выкарыстаць. Добра. На жаль, мы можам даведацца, што магчымасць робіць толькі пасля таго, як яе ўжо атрымаем.
жартую. А, блін, камера, ти... Дякую, велике. Літерально... За камеру все зламалося, куди я скакав. І небачні об'єкти. Я зрозумів. Ведать би тільки, де їх можна знайти такі ще небачні. Окей. Може яшчэ на гэту. А, вось гэтае можна з'есці. Вау, вы паглядзіце, я свяціцца пачаў. І пачынаю страляцца. Вау! Кайфы. Я зразумеў, што можна есці. Ау. Трэба было пратрымацца яшчэ. Гэта нейкі пазл, так? Спачатку штука. Вось гэта. Раз. А, я павінен быў адразу зразумець, якія, так? Не, я так не запомню, у мяне кароткая... Нейкі перагорнуты, вось гэта, што ли? Потом нейкая рука. Потом нейкі квадрат, якіх тут да галеры. Вось гэта. І... Не паспеў. Апошні дзе ён заходзіцца, такая, як фрытюрніца нейкая хрень. Ну вось так атрымляецца, вось так. Вось так. Рука. Квадрат. Квадрат. Давай. І не ведаю. Фрытюрніца. Чаму? А што з вас тады тое, што патрэбна вось ты? Не разумею. Апошні. Ну, падобна ж. А, не, ён толькі трохі падобна. А, вось гэта. Усё, знайшоў. Зразумеў. Вось ты. І вось у цэнтры. Дзякуй, так, я заўважыў толькі. Потым далёка не адразу. Як мне там забраць? Я, як звычайна, як ненармальны чалавек, блин, залажу сюды. Там быў варыянт проста збоку залезці. Чи не у тонік? Ну, добре, розберемося. Вітаю. Тоніками, які зміняють гульню. Окей. Що ж за яны? Добре, що за яны? Додатковий слот. 64 біта, що гэта? Go Retro. Кайфы. Усё, поехали. Засталося толькі знайсці... там небачны прывід яшчэ. Пайшлі за ім. Апошні тонік. Ну, я там не бачыў, што там за апошні тонік. Так, вось тут не бачно у нас хлопец. Опа, знайшлі прывіда. Поехали по олдскулам.
На Hollow Knight адпраўляецца яшчэ 500. Дзякуй вялікі. Давайте вяртаем у сучасны выгляд. Штаны. А, для гэтага ўсе старонкі трэба сабраць. Трошечки больше здоровья даем. Что у нас засталося? У нас ёсць усе ўзнагароды. Нам прывідаў яшчэ можна пашукаць. Я бачыў, куды можна яшчэ там нейкія платформы актывировать у самом пачатку. Вось там, куды мы я зараз бягу. Ау. Ага. Настолько все брутально. Так, а где тут будзе? Амаль. Амаль. Трапіў. Ей! Моя сторонка. Мне падаецца, гэтых сторонок уже... А вось там... Я все яшчэ не помню, як там здабыць. Ты три пера. Так. Я бачу сторонку на самой вершине гэтага храма. Блин, ау. Приколдесная анимация. Нам трэба пашырыць сусвет, каб ты здабыць. Ага, я вас зразумеў. Пашырыць сусвет. Я не вельмі зразумеў з пашырэннем сусвету. Я, можа, паспяшаўся так, я, можа, просто не заўважыў, што напісана было. Я час ад часу, пакуль дыялог ідзе, а я задзіраю ў чатку. Таму што падчас таго, як я бегаю, не вельмі пабачыш. Што тебе пакарміць? А, штосьці яму да... Ён есці ждае, паказвае. На. Так, добра. Можа, вось гэта яму даць? Наплеваць яму ў рот. Оп, смачненько? А є ўсё. Усё, ёсць. Застаўся апошні прывід. Яшчэ шмат чаго не аглядзеў. Вось гэтае месца, напрыклад. Ты яшчэ не жадаеш са мной размаўляць? Окей. Окей, я не разумею, что от меня ожидают. Питанки.
А ти що тут робиш? Показывай, что у тебя есть. Аркадные глубинники есть. Окей. А яму патрэбны манеткі. Ён чакае сваіх сяброў з 97-го года, таму што... А ты хто такі? А, вось яшчэ адзін з рыцараў. Китайский парсюк. Ён сэр шут алот. Шутс алот. Страляе да халеры. Давай, прыспытаем. Ён неправільна распавёў верш. Ён пераблытаў словы і рыфма развалілася. Ён на такой, ну, калі вы спытаеце мяне яшчэ, я, можа, выправлю. І зноў не атрымалася. Ён спрабаваў. А мунізе нешта, мне падаецца, калі мы пракатваліся там, нешта было, не? Так, вось гэтае. А вось ретро-монетка. А я... Якуешься? Ось. Ось. У тебя ж нічога нельга, так? І слухай, Цмок, я нешта прадзябаў момант. Дзе мне пашыраць у свет яшчэ раз? Я пойду подбираю, что смогу наверсе покуль. Так, где там наши платформы были? Угу. Туда тайминг придется ждать. Персонаж новый некий. Молли Ку. Добро. Передам. Там, дзе ты купляў адкрыцці кнігі ў знешнім сусвеце, але можаш зрабіць гэта не зараз. Сусвет пашырыцца двакрат, і ўсе месцы, якія абрываліся, пачнуць мець сэнс. Добра. Вяртаемся потым. Толькі я не... Угу. Добро, так і зраблю. Давай, змяняй мяне.
Неблага. Добре, зараз уже кветкі гатоваць з намі размаўляць. Дамовіліся. Угу. Будзе романтычны падарунак, калі мы дапаможам расці астатнім кветкам. Добра. Пусціце мяне. Разыдзіцеся ўсе, я кветка. Але ж я ўжо гэтыя... Я ж іх ужо падвінуў раней. Давай. Рухайтесь. Дякую. Дзе шосты? Гэта ж усе. А, адзін схаваны. Вяртайце трохі мяне ў мой звычайны стан, мне неяк трошки незручна тут хадзіць. Там яшчэ ёсць адна кветка, з якой можна паразмаўляць. Яна была каля леса, а лес у нас у тым напрамку. Паскакалі. Альбо не, альбо не падаецца. А не, вось там. Ідем. Заціснуўшы нейкую кнопку, можна адразу ператварыцца назад. Добра, зараз паразмаўляем і паспрабуем. Перад уходам у гэты сусвет схаваны прывід. Мы яго ўжо знайшлі. Я заціскаю ўсе кожную кнопку спрабую заціснуць, але нічога такога не бачу. Можа нам потым дадуць магчымасць, калі мы вяртаемся проста на платформу. Зараз эмоцыі яшчэ не спрабаваў. Не, эмоцыі нават нічога не робяць. Адразу доступны, но я літаральна... Зараз меню. Не, это ўсё не дае. Скок. Апыление. Гэта нічога не дае. О, на геймпаде не только шмат клавіш, так. Я триггеры, ну не ведаю, я ўсе кнопкі паспрабаваў. На геймпаде іх не только шмат. Нічога не адбываецца. Адзінае, што трасціся я пачынаю, калі выпаляю. А ці будзе новыя варыянты, альбо я толькі ў кветку пераўтваруся? Нам тыраназаўра абяцалі. Добра. Гэта не зусім тыраназаўр усё яшчэ. Так. Ну што, тады пайшлі з гэтага сусвету, бо я не вельмі ўпэўнены, што мы можам нешта адчыніць зараз у ім больш. Ну, можа, вось на гэты масток толькі схадзіць і ўсё. І тое, мне падаецца, так, это просто выхад. Угу.
нічога такога. Можам аркадны аўтамат згуляць яшчэ і ну літаральна гэта ўсё ў гэтым сусвеце пакуль. Так, монету адшукаў, вось я пра яе. Так. Гонка, 5 кругоў. Падбіраю паўрампы, страляю рэчы, атрымаю найхутчы час. Добра. Я так разумею, гэта вось якраз адзін такіх момантаў, што тут ёсць магчымасць гуляць на 4. Ау. Толькі сэнсу гэтаму адзінку гуляць не такое сабе. Ау. І ўсё, мне патрэбна па тыпу проста ўвесь таймер свой не прадзяўбаць. Окей. Ну, было бы неблага з кімсьці, конечно. Тут калі што, тут нават у сінглплееры ёсць каап. Я не памятаю, як ён павінен працаваць, але на двух чалавек можна гульню праходзіць. Ау. Оп. Регрессивное кіраванне. Оп. У гэтай рэжыме яшчэ, так разумею, можна гуляць нават калі вы ну проста ў галоўным меню можна переключыцца і проста адразу да гэтага аркаднага аўтамата пачынаць за яго. Запалвання, дзякую. І ўсё. Альбо не, альбо яшчэ я павінен. Таймер жа выйшаў. Гульня. Упс. Ну вось. Не-не, зараз мы не будем повторять этого. Не-не-не, я жадал соскочить. Выпусти меня. Блин, динозавр. Так. Добре, покидаем этот сусвет. Будем его поширять. Угу, это з'явились мелкие тут.
Так, гэтыя тамы дапамогуць табе і можна пашырыць, вось зараз ён распавядае. Угу. Добра. Угу. Гэта наш выбар. Мы альбо пашыраем, выкарыстоўваючы старонкі, альбо проста ідзем да наступнага. Вось і ўсё. Угу. Зараз праверым, колькі патрэбна. Колькі патрэбна? 3. Усяго 3. Давайте пашырым. Паглядзім, што там змянілася. І колькі разоў увогуле пашыраць магчыма? А тыпу... О, зразумеў. Кніга стала больш. Зараз яшчэ раз просто пагляджу адразу. А, нічога не з'явілася. Ну, добра. Толькі аднойчы. Добра. Угу. У гэтым месцы вось калідор. О, Shovel Knight. Вітаю. Я так разумею, будуць спасылачкі яшчэ на іншыя платформеры. Угу. Зразумеў. Так, вось гэтыя месцы, якія не малі ніякага сэнсу, зараз ужо нармальна так маюць сэнс. Добра. Цікава, дзе апошні прывід. Мне прывід паглядзець цікава. Пойдем да Shovel Knight. Shovel Knight, калі вы не ведаеце, гэта ёсць такі платформер 2D, дзе галоўным героем выступае рыцар, і у яго ёсць шутер. Дзіўна, так? З гэтай рыдлёвачкай ён ускоча па ворагах. Вось да яго і пойдзем. Мало такое яго стрыміў. Так, так. Я, на жаль, не гуляў. Я толькі ведаю пра яго і ўсё. Не прызвычаюся яшчэ да 3D гэтай Shovel Knight, таму яму складаненька не можа дабрацца да вяршыні гэтай вежы. Окей. Оу, зразумеў. Добра. Думаю, можна нешта з малюночкамі там рабіць. Оп, не туди. Ти. Амаль атрымалася.
Дай. Ну гэта амаль тое, што мне патрэбна. Не. Я магу камеру неяк? У меня быў нейкі зрок па тыпу. Не, чакайце-ка. Вось. Можна. О, нормально. Отсюда забирать, так? Дивное место. И там версия яшчэ. Цікаво. Ну добра, давайте. Это часово толькі. Это вось тую верхнюю толькі. Якую я побачыць отсюда не могу. Добра, паўтарым. Вось, зараз я зразумеў. Так, ты у нас. Куди спыняеш? Гэтую добра спынілі. Не. Падыдзе. А можа не. Занадта доўга ляціць проста яшчэ. Не, так, то бок. Яна прыкладна 90 градусаў яна будзе паварочвацца. Не, чаму неустойліва у меня атрымліваецца? Вось, атрымалася. Наадварот, на 180 яна амаль поўнае кола робіць. І ты у мяне самы складаны будзеш зараз. Як у тебе трапіць-то ўвогуле? Ну, амаль. Будем просто спадзявацца, што яно прыляціць у добры момант. Так. Блин. Да и... Не. Зараз яшчэ і скончыцца. Так. Давай тут будем ловить. Ну, гэта што за херня? Як это называется? Во, плюс-минус. Подойди. Ну, я... Только не говорите, что ўсё гэта дзеля нічога. Дай. Мне трошечки не хапае. Ладно, добра, паўтарым. Апошнюю зараз. Ну, калі так не дапаможа. О. Добра, а дзе шуфля гэтая, якую іншого волна шукаў? Дзе моя рыдлёвачка? А, яму нешта гем бы гэты патрэбны быў. Во.
Ау. Болюче. Хм. Да мне золото и не потребно, дай мне сторонку. Я тільки там одно перо не подобрал, а я не упевнений, що зараз у мене його отримається. Вот, і забрати. Його там простей забрать, може наоборот зверху звалиться. Як так. Отримається тут по ускраю. А, блин, нормально. Коли по ускрайку тут може пройти отримається, то я, ти, Вера. Все в порядку. Типова ситуація. Нічого незвичайного. Ось. Малося. І тут просто... Чекай, що там у версії? Ні, нічого дивного. Так, де перо? Ось. Уй. Так. Я робив розную херню, але мне я жадав привіда знайти. Привіда. Небачного привіда, правильно ж? Я його не собрав. Я ж можу його зараз знайти. З моїм сонаром-то. Альбо ні, альбо я його собрав уже. Зараз я пробігу, я ще раз перевірю, на всякий випадок. Ну так, я його вже собрав. Так, добре. Я ще сторонку одну не собрав, а там можна було десь невеличкую полосу пробігчи. З ускладненнями, там можна було добратися до сторонки. Я не дійшов. На паузе магчыма паглядзець. А, ну вось, так. Я не памятаю, дзе гэтага другого шукаць. Мне падаецца, я яго просто не бачыў. Рыцара по падказцы? Якога рыцара? Так. О, яшчэ кветка. Не, там падказка была ад кветкі якая? Ад кветкі падказка мяне прывяла, гаварыла пра... А, рыцара по падказцы... Усё, зразумеў. Дзесьці там унізе, у глыбінях. І наконт глыбінь яшчэ там было... Пад гэтым храмам нешта. Наконт глыбінь. О, вітанки. Добрый день для полявання. Ці не планувалося, що ти будеш просто розмовляти? А, як ти не дортальці у вежах Хайвері? Ні, зовсім ні. Або ведалі, я самый аристократычны персонаж ва ўсёй гуні. Не упэўнены. Тут есть хлопец у вельзарным ледяным палацу у наступным сусвеце. Так. Чым табе дапамагчы? Так, але акенца я табе ўжо адчыніў. Я ж літаральна гэта ўжо зрабіў.
А, яшчэ больш? Але ж там было яшчэ 3 ўжо вызваліў. Угу. Добра. Окей, дзіўна. Можа, трэба было адразу ісці пад храм. Так, то і мне падавалася, што ён проста знізу пачаў гаварыць па тыпу: «О, слухай, тут карацей». А, вось яны зноў зачыненыя. Добра, чым? Мне не шкада. Ну што, як з Сонікам? Я вам прапаную пастраляць па цэлях і толькі тады ён дасць старонку. Угу. Добра. Ну і давай, чому стріляти? Блін, зникли. Кутки ви, блін. Ей, а що робите? Мелкие почвары. Добро, ему подошло. Давай сюда. Так. Что я яшчэ не зрабіў, што я яшчэ не зрабіў? Я не знайшоў рыцара, пайшлі да сэра страляць да халеры. А што у вас тут адбываецца? А, гэта вораг. Да і, блін, зараз заб'ють. Не, заб'ем. А, усё, рыцар знік. Нема яго. Няўжо рыцары ўсе аднавіліся таксама? Прыйдзецца іх усіх самога пачатку збіраць. Я нават не памятаю, дзе папярэдні быў. Ау! Прилетели.
Дзе можа быць гэты рыцар? Я не памятаю падказку дакладна, але нешта там пра цемру было, там унізе. Але калі яна ўнізе, то у нас не такое, каб шмат месцаў, дзе можа быць штосьці ўнізе. Не ведаю, куди я йду. Але чому би ні, правильно? О, не ворог. Ім'я Картас. Дай мне подумать, бог руды. Я не ведаю, о чем ты говоришь. Ребята, подсказывайте, мало весь сенс тратится. Не, без проблем. Не, так нет, там насамрэч сторонки гэтыя, ну, я могу адкуль ждаю збіраць, аж не абавязкова павінен усё зрабіць. Нет яшчэ ніякіх стороночак. Поехали. Дров, добра, ён говорить, что по дорозе мне потрібно собрать 60 рубинов нейких. Ну, не рубинов, там нечто кришталиков. Так, скок, стрелять, добро. Я, калі мне потрібна допомога, я буду говорить. Ну, ось, калі ласка, допоможите, ось так я і буду говорить. Упс. Індіана Хамелеонс. І золотий кубочок. Добра, стороночка есть. А это что? Чему я не могу собрать? Добра. Ветер дует, не можем пройти. Для тых, хто можа спасылачку там з гэтым богам руды не зразумеў. Ён карта з па тыпу як гэтая ваганетка, карт. І гэта спасылачка на Кратаса, бога вайны. І God of War і God of War гучаць даволі блізка. Такі вось каламбуры тут. О,
максимальный запас здоровья вырос. Не, она крутится. Добро. Куда я ее могу докрутить? Оп. Ага. Туды паліць іх вадою. А як я іх палю вадою, калі яны так далёка? Мне ж знікне гэтая халера раней. Ён яшчэ высока. Ну вось яна і знікла. Я, ну, найлепшым выпадку просто добягу і... Ну, паспрабуем, давайте, можа не паспею. Пописать на их. Ну, я спробую. Зараз. Во, отрымалось. Перший раз... Ну, амаль с першего, с другого. А, я думал, уже все еще мне показывают нечто. Я просто стоял за ёй. Так, добра. Можно и далей пройсці нават. У гэтай вежы нейкая здаравенная, там яшчэ ўнізе праход нейкі быў. Які я праігнараваў. Унутры монумента, добра. Няма чаго выдаліць. А, может тут... Блин, там выглядае так, быццам бы зверху можна пролезці дзесьці. Зараз я забягу, может там схаваны праход. І яшчэ... Можа нешта нябачнае мы можам знайсці сваім сонарам. Не? Не, нічога такого ўверсе. Так, усё фігня. Вітаю. Бум. Развіталася. Далеко забраліся. Для тых, хто, магчыма, толькі далучыўся альбо не ведае, а што за гульня. Гульня называецца Yooka-Laylee. Па назве можна здагадацца, так? Гульня распавядае пра двух сяброў. Хамелеона і кажана. Хамелеона хлопчыка і кажана дзяўчынку. Іх клічуць Йока, клічуць Хамелеона, а Лейлі клічуць кажана. Дык вось. У іх прыгода даволі простая ў сваёй ідэі. Яны збіраюць назад свае старонкі са сваёй кнігі, якая была ў іх. Вось, кніга ўсяго. І гэтую кнігу злобныя карпараты... А, вось, прывіт. Гэтую... А, ты што, нападаеш на мяне?
А чому такі злові? Окей, зрозумів. Отчепись від мене. Що з тобою робити? Окей, придумаємо зараз. Так ось, злобные корпораты мясцовые за эту книгу збираюцца сабраць і выкарыстаць для того, каб перапісаць увесь свет. Мы же збіраем гэтыя старонкі гэтай кнігі, бо кніга без старонак не мае ніякага сэнсу. І вось мы займаемся тым, што пакрыху гэтыя старонкі збіраем і атрапляем у розныя сусветы. Мы зараз у нейкім старажытным знаходзімся. Толькі што з прывідам рабіць? Я на пэўны момант становіцца звычайным, я толькі не разумею, што я раблю так. Окей. Може емоція офіційна? А, ось. Я? Что ты будешь робить? Я трошки... І он становится жоўтеньким у пэўны момант, і мне патрэбны, калі ён жоўтенькі. Калі ён чырвоны, на мяне нападае. Любые пашкоджанні, калі ён жоўтенькі, ён адразу становіцца чырвоным зноў. Што з тобой не так? Ау. Він нас зараз так заб'є. Пойду пошукаю трошки мотильов. О, Воблока. Воблока, ти як? Вітаю. Як справа? Бачу, неблага. Добре. Ён становіцца жоўтым, калі не трапляе ў мяне. Так, і што мне з гэтым рабіць? Ён-то яго нельга падабраць у гэты момант. Так, мы да яго яшчэ вяртаемся, я жадаю тут. Я ўвогуле тут шукаў, можа, нейкую бабачку знайсці матылька. Або чаго там мы едзем. Облизываем своим языком. Нічого такого не бачно. Ну добре тады. Зараз вертаемся зноў до прывіда. Потому што прывід апошні застаўся, іх усяго 5 на ўвесь свет. Так. О, зверху наскокнуть. Добра. Мне падавалася, што я спрабаваў такое, нешта не атрымалася з наскокам. А што я атрымліваю за гэта? Просто старонку? Магчыма. Матэркі былі раней. Ну добра, я ўжо без здароўя неяк так працягнуў тут. Я, на жаль, прапусціў усю лекцыю ад Воблока у гэты момант. Усё думаў на тэму таго прывіда. Што я павінен зрабіць? Воблока. Я запомню толькі тое, што твоя жонка сышла да тайфуна нейкага. Што ты з гэтым рабіць будзеш?
На гэтым працуем. Добра, гэта падойдзе. Гэта запоўніла гэтую раку, па якой я бегаў усё. Слухай, а калі мы табе дадзім нешта іншае? Не жадаеш паспрабаваць, напрыклад, вось гэта? Окей. А зараз калі вогненную дадзім? Гэта вяртала папярэдні стан. А можна прапусціць кулялска? Я зразумеў, што гэта вада будзе. І калі я выкарыстаю вогненную яшчэ раз, то ён проста перастане воду выдаваць. Правильно? Ага, и вода осталась только в некоторых местах. Не паўсюль. Добра, давайте пакуль пакінем так, бо яшчэ вогненную паспрабую, што будзе. І паспрабуем уніз пайсці і ўнізе нешта пашукаць. Не працуе. Ну, добра. Выглядае бяспечна, правильно? Калі я отсюда соскочу. Бяспечна. Оп. Так, не памятаю, на что там искать, как не спустить. Давай. Не помню. Нечто тут есть. Гэта яно і было, мы тут уже... Блин. Так, я тут на гонке удзельнічаў і... Я просто проезжал гэтае месца. Вось так. Добра. Калі я залью туды больш вады, гэта не вельмі дапаможа, насамрэч, я так разумею. Будзе прыкладна тое ж самае, што раней. Блин, мне можа падаецца, я зараз дрэнна зрабіў, што саскочыў з вежы. Бо я мог бы... Ну, блин, складана там эксперыментаваць-то. Давайте. О, новый тоник пачынаўся. Давайте паглядзім тонік і пойдзем у наступную сусвет. Мне трошки гэта падзадзяўбаў, паглядзім яшчэ які. Бо я толькі зараз заўважыў, што мы ўжо 2 гадзіны ў гэтым, і я, ну, просто хер'ёй рознай займаюся, якая мне цікава. Але хацелася б яшчэ за гэты час, можа, закрануць больш сусветаў. Так, бойлер. Выкарыстоўваю менш энергіі. Я толькі адзін магу ўзяць, так? Больш здоровый. Ну, давайте, каб мы шариком в этом катались. Там было магчыма адчыніць шорткат. Ну, ўжо позна. Не зрабіў. Зараз гэта вось стан будзе займаць менш энергіі. Можа больш катацца.
А, і вось гэта новай магчымасцю. Цікава, я магу нешта там разбіць? Вось у нас было шкло. Чай за ўсё не, але чаму б не паспрабаваць, правильно? Не, гэта не працуе. І атрымліваецца... Не, нічога такого. Ну, добра. Так, можа мы зараз можем гэтую старонку адчыніць. Нам толькі патрэбна страляць, я так разумею. Так? Або не? Дзе тут? Тут штосьці падабраць. А, вось. Не, гэта не тое. А што, калі нам патрэбна дзесьці ўверсе там увогуле знайсці? Па гэтых калонах паскакаць трошки. Ну, нічога такога не бачу. Просто выглядала як вельмі відавочная падказка. Ты типу можаш страляць. Ну тут акрамя агня нічога няма. Але ж гэта літаральна выглядае як вогненныя такія факелы. Ага. Ага, усё, правильны парадак. Зразумеў. Ну, чаму ты не нацэльваешься нормально? Ну що, зараз все атрымаецца. Так. О. Ось он тут. А, яшчэ ж у нас гэтай містер Змея у штанах. Ідзе. Чаму тебе тут нема? Наступная тады старонка, і яна паказвае вось туды адзін і двоечка у гэты бок. Значит, проверять. Увесь гэты час я мог іх націскаць, так? Я продзяўбаў момант. Там можна... Ну ладно. Не зразумеў, тады не здагадаўся. Я дзесьці іх бачыў месяца 2-3 гэтыя кнопкі такія. А вось і галоўны капіталюка. Capital B.
Ён зараз гаворыць з саветам дырэктароў і ўпэўнівае іх, што нечаканае знішчэнне некаторых супрацоўнікаў нізкага ўзроўня гэта не невялічкая праблема і хутка яны ўсе старонкі здабудуць. Размаўляе гэта ў максімальна карпаратыўным тоне. Гэты доктор Квак у гэтым самым, які сядзіць для рэальна аўтамаце для жвачкі. Да проста нешта. Час злобных пытанняў. Падрыхтаваў злачынны квіз для нас. Дзе міньёны? Ну, мне падаецца, гэта ўсе гэтыя маленькія, якіх мы паўсюль білі, вось яны з'яўляюцца міньёнамі мясцовай карпорацыі зла. Дзесяць правільных адказаў, каб перажыць жудасныя адказы. Окей. Добра. У меня есть только 3 неправильных отказа. Когда я проиграю, мне потрібно почати все спочатку. Это малюнок, где он был зроблений? Не ведаю. У храме. Блин, неправильный отказ. У всех это отказы в интернете. Какого колера статуя? Золотого? Там 2 пункта дали за вельми хуткий отказ. Неправильно? Я неправильно отказал. Там было пытанне, колькі мне пер'яў, але я не іх глядзеў. Гострайтер. Давайте зеленого. Не, неправильно. Не, проиграл. Добра. Спробуем квіз по новой. Я не вельмі запоминал такие мелочи. Так. Не, я не вышиваюся. Будем просто спробовать натыкивать. Первая трансформация. Клеточка. Сколько бустеров Butterfly? Один у меня только есть. Это які підвищають максимальне здоров'я, я тільки один такий бачу.
Ну добра, 10 за сотню, я не упомню, ўсё яшчэ не глядзеў. Першае паспрабаваў, давайте 149. Блин, не побачив. Не побачив, що за питання на рапом натиском. Натиснув, але правильно сказав, добре. Голодний, він був Сковс Алот. Колькі я сторонок скрав на фабриці? 2. Рекстра. Який токен? Я монетку шукав. А, там яшчэ будзе таких квізаў наперадзе. Ну не зараз. Пазней я вам падрыхтую яшчэ адзін. Окей. Книга 10 тут. О, вітаю. Змея. Цікаво, де він штани купляв? Угу. Это добро. Дай-ка поспробуем. О, цудовно. Мы далеко можем... Шмат месцаў, до якіх можем добраться праз это. Ау. Там нешта у тым напрамку показано. Вельмі цікавае. Ага, аркадные автоматы. Да холера их. Это, я так разумею, тут будет в этом напрамку третий сусвет, але я уже его не пойду, я пойду до другого. Каб мы сегодня поспели яшчэ трошки поглядеть хотя бы другі сусвет, бо я нешта затрымаўся ў першым, мне стало цікава. Оп, долетели. Я ўсё яшчэ не помню, што гэта робіць. Ага, гэта вяртанне назад, але толькі калі я змогу прайсці тут.
Оу, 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 оу. Люба душу. Оп. А ось і книга. Тільки давайте не яе чынім адразу, а паглядзім, тут нейкі вугал ёсць. Ну, поехали. Да что такое? Не отваливается. Добро. Не ведаю, что тут. Эти аркады нічого не даюць. Так, яны выглядаюць як проста пабавіцца з сябрамі. Альбо ў капе, калі вы гуляеце. Тут жа галоўную гісторыю, так, ну там напісана нешта было пра капнае праходжанне галоўнай гісторыі. Але ей далучыць яшчэ адзін геймпад. Можна адразу яго пашырыць. А давайте не будем пашыраць яго спецыяльна. Так, нешта магчымасці нават такой няма пакуль. Ну і не будем, таму што я жадаю паглядзець, як ён ёсць. Адразу пер'е ўсе. Давай. Не доскочу. Упс. Не зусім атрымалася тое, што я жадаў. О, яшчэ працаўнікі карпорацыі. О, привіт. Тільки як до тебе добратися? Праз верх кудись там? Ну, далеко обходить. Вау, вы поглядите, там некий Диснейленд. А, я ўжо... А, не, вось новыя з'явіліся. Паглынаем моц прадметаў, якія з'еў. Вось гэта для высокіх скокаў. Давайте паглядзім. Так, я ўпэўнены, жадаю высокія скокі. Нейкія. И нам опять амаль уже в этих перьев хапае на наступное. Давайте-ка попробуем новую магчимость. А ці могу я двойный скок еще? Ой. Не могу двойный скок выкористать. То бок альбо такие, альбо просто двойный скок.
А наконт гульні, так, мне тут я не могу остудить. Наконт гульні, так, давай, дякую, Смок, за гульню. Я, ну, у нас яшчэ є час ёсць, мы побавимся. Я думаў пакінуць такую... Оу, холодно, занадта холодно. Выснову планаваў пакінуць на потым, але давайте ўжо пачынаць зараз, я ўжо закарную тэму. Гульня, ці падыходзіць да стрымаў ці не, пятнічны стрым не зусім аб тым, каб быць ідеальнай гульнёй для стрымоў. Гэта, хутчэй, такая пятнічныя стрымы, іх мэта быць цікавымі, ну, то бок, час ад часу у мяне ёсць набор гульняў, на якія сам не ўпэўнены, ці добрыя яны для стрымоў ці не. Вось, ёсць гульні, якія прапусціў. І вось пятнічныя стрымы — гэта ідэальны момант, каб падзяліцца гульнямі, якія, можа быць, вы лічыце недаацэненымі. Можа быць, гэта проста гульні, якія, ну, проста ёсць жаданне падзяліцца. Так што гэта якраз такі для гэтага. Вось, вы жадаеце штосьці пабачыць, я ў гэта гуляю, і я бы да яе не дабраўся самастойна ніколі. Але гэта прыемна, то бок я добра пабавіў амаль 3 гадзіны, яшчэ 2:40, але я яшчэ буду дабіваць. Яна простая, як і любыя платформеры, у яе няма вельмі глыбокага сюжэту. Яна для адпачынку. Это адна з тых гульняў, якія вы не чакаеце шмат, вы чакаеце проста геймплею, і, ну, гуляеце, ну, от, пакуль вам падабаецца. Якраз самае тое. Вось. І ў гэтым сэнс, ну, па тыпу, яна добра робіць дзеля таго, для чаго яна зроблена. У яе весёлыя дыялогі. На жаль, я перакласці іх просто, ну, блин, калі я пачаў бы іх перакладаць, то я бы пазбавіў сябе адпачынку, ну, па тыпу сэнса гульні. Вось. Але яна, ну, яна пракідвае каламбуры прыдуркаватыя, даволі смешныя нейкія проста прыкалдэсы, спасылкі на іншыя гульні і гэтак далей. Оп-оп-оп. Зармліваецца. Я не ведаю, куды я лечу, але... Ага, я прадзяўбаў. Добра, не туды паляцеў. Там трэба было дачакацца. Вось. І гэта... То бок, калі параўноўваць, у нас быў Гаррі Поттер, так? На пятнічны стрым. Гаррі Поттер яшчэ з PlayStation 1. І у параўнанні, калі Гаррі Поттер рабіўся пад гэтую, пад франшызу, і не гледзячы на гэта ўсё яшчэ, ну, проста неблагая гульня па франшызе. Таму што па франшызе тады выходзілі зусім дрэнныя гульні. Вось. Гэта даволі высокая планка. А вось такія асабістыя, якія самі па сабе неблагія платформеры, такіх, ну, такіх хапала. І быў іх свой залаты час. Такія зараз і зараз ёсць, але нешта зараз мне ў галаву не прыходзіць нават назва. Аніякая. Была нейкая не так даўно выходзіла. Нешта ў такім жа стылі. Вось. Але ў асноўным зараз застаецца гэта перавыданні старых гульняў, напрыклад, Medieval альбо альбо той жа Spyro, напрыклад. То бок гэта ремейкі гульняў, якія выходзілі прыкладна ў залаты момант у гэтых 3D-платформераў, калі гульні асноўныя такія рабіліся. Вось. Гэта ж гульня паўтарае літаральна, ну, формулы папярэдніх, ну, падобных іншых гульняў. Іх асноўная праблема ў асноўным тым, што яны паўтараюцца, яны нічога новага не гавораць. За апошні час, мне падаецца, нешта унікальнае прадставіла толькі Супер Марыо, які выйшаў, ну, амаль кожны Супер Марыо нешта новае дадае ў гэты жанр. І Mario Worlds, мне падаецца, гэта апошні, які выходзіў. Вось ён даволі унікальны на гэтым сэнсе. Таму так. Наконт таго, што недаацэненае, я здзіўлены, ну, па тыпу, на яе рэв'ю даволі нізкія. Ну, па тыпу, яны... гульня проста паўтарае тое, што было раней. Дык справа-то ў тым, што справа не ў гульне, гэта не гульня дрэнная, гэта аўдыторыю на той момант проста ўжо задзяўбалі такія гульні. Ну, па тыпу, іх было ў пэўны момант да халеры, і калі ты нічога новага не прыносіш, гэта ўжо праблема самым сабе. Так, добра, тут я не пройду. Але калі іх няма, вось зараз, літаральна гэтай гульне выйсці зараз, то яна б атрымала лепей адзнакі, так я это ўжо правяраў. Ось, таму што яна не састарэла. І на яе, мне падаецца, хутка выйдзе рэмастар. На яе. Я зараз гуляю не ў рэмастар.
На яе нешта такая нейкая хрень выходзіць. Я могу зараз дакладна не скажу. Там у навіне у краме стымаўскам вісіць. Ось, таму наконт меркавання так, гэта добрая гульня. І дзякую вялікі за гэтую гульню, таму што я бы да яе самастойна не дабраўся. А пабавіць час гэта ідэальна. Гэта прыгожы платформер, які нічым у асабістасці не вылучаецца, але такія гульні ты гуляеш не для таго, каб яна была супер унікальнай. Ты хутчэй накіраваны сваёй асабістай цікавосткай. Што ты робіш? Там крышталікі ёсць? І гэта яшчэ. Ага, крышталікі паўтараюць па гукам. Трэба паўтарыць вось гэтую камбінацыю. Чорнай. І можна камбінацыю паўтарыць, проста як выглядае аднолькава. Добра, зараз паўтарым. Ёсць. Наконт рандомніцы малатка. Так, прыкладна такое, але у мяне было жаданне, ну, для гэтага ёсць галасаванне. У мяне было жаданне нешта па тыпу, каб супадалі маі цікавосткі, ну, каб быў нейкі момант па тыпу вашага абірання, але, ведаеце, звычайнае галасаванне, яно даволі сумнае, і мне хацелася нешта з гульнявым элементам. Таму яно ў такім фармаце, у якім ёсць. О, снегавік. Болван. Як у тебе справа? Яшчэ раз? Ага, шляпу ён шукае. Добра. Мне цікава прапіхнуць на стрым нешта, што мне цікава, але ува што я сама не факт, што пагуляю. Гэта таксама добрая ідэя, ну, па тыпу, тут пытанне вашай зацікаўленасці, і з-за таго, што я падпісваюся, літаральна, ну, правіла галасавання адсутнічаюць. І яны адсутнічаюць наўмысна, каб паглядзець, што вам цікава, і я, можа, для сябе нешта, ну, знайду гэткае. Таму што некаторыя гульні я шчыра прапусціў тупа з-за таго, што на яе водгукі не вельмі. Альбо проста, ну, па тыпу, яна вельмі далёка ў лонглісце. Прыклад, самы тупы прыклад, самы відавочны. The Invincible, на які занасілі на працягу некалькіх стрымоў. The Invincible ёсць у маім лонглісце, але б дабраўся да яе праз некалькі год толькі. Вось такая штука. А гэта цікавая рэч. Ну, мне вельмі спадабалася гульня. Sims было хуліганствам. Не, чаму не? Я гуляў у першы Sims даволі шмат, ну, калі ён выйшаў. Яшчэ больш у другі Sims, то бок увогуле мая гульня. Я просто адна праблема, што я ўзгадваў, як у яе гуляць даволі, ну, на стрыме часткова, але мне падаецца, гэта лёс такой усіх стрымоў, якіх я просто не ведаю, як гуляць у гульню у пэўным моманце. Дэмка Альтэрс, я жадаю за Альтэрс гуляць яшчэ потым. Ну, просто адзінае, што глядзіце, яшчэ ў чым справа. Стрымы, гэта літаральна, ну, усе мае стрымы, гэта літаральна праходжанне майго лонгліста, таго, што ў мяне завалялася, ну, і да чаго я не дабраўся у пэўны момант, так? Ну, таму што яно было прапушчана, альбо мне зараз цікавасць, ну, навінкі нейкія, як Hellblade, і тое, што хацелася б пагуляць. Па-за межамі стрыма у меня не тое, каб шмат часу не тое, каб шмат гуляю. У меня ёсць сябры, з якімі я гуляю у World of Warcraft. Але ж, ну, літаральна гэта ўсё. Вось, альбо мы ідзем нешта ў мультиплеер нейкі.
Вось. Калі ёсць нейкія сюжэтныя гульні, якія я не прайшоў, і вось іх праходзіць, ну, доўга, напрыклад, персона. Мне цікава, я жадаю прайсці персону трэцюю, і я жадаю пагуляць у чацвёртую, калі яна выйдзе. Я не ведаю дакладна. А ніякай магчымасці гэта зрабіць у нейкі іншы час у мяне проста няма, таму што я гуляю ў іх на стрымах. Ну і вам можа быць цікава. Вось. Таму я на іх канцэнтруюся, але ж зноў жа, напрыклад, The Invincible, не гледзячы на тое, што ачмурэнная гульня, я бы прапусціў. І вось прыклад таго, як я магу гуляць у штосьці, на што я ў іншым момант бы просто такой, не, вы што там, блин, ну просто сюжэтная брадзілка, што там такога цікавага можа быць, правильно? Але можа быць. Можа іх нейк, я не ўпэўнены, што з імі рабіць. Окей, можа пазней. І ти знову тут? Ага, яшчэ пірат. Як ти працуєш? 4, 3. Я нічого не розумію. Добре. Я глядзеў зашмат, але я ўсё яшчэ не вельмі ўпэўнены, куды мне ісці. Можа, вось праз гэтыя? І наконт стрыма, наконт персоны ўжо раз узгадаў. Можна нормально. Мы прапусцілі стрым па персоне на гэтым тыдню. Я жадаю якія дагнаць, тым больш, што там не той, каб шмат засталося. Ну, пачуванне, ну, не шмат, там, хутчэй за ўсё, гадзін, можа, 15 яшчэ, ну, то бок на паўнавартасную гульню. Я думаю, што там на 15 гадзін, можа, памыляюся. Добра, зараз паразмаўляю аб гэтым. Вось. І ў мяне была думка, можа, не есці дзесьці на выходных, але на выходных таксама часу не тое, каб ёсць. На выходных спрабуем запісы агучкі рабіць. Але атрымліваецца. Ось, просто можа мае сэнс зрабіць нейкі доўгі стрым, дзе мы будзем яе, ну, не той каб дабіваць, а можа, ну так, значны кавалак пройдзем, бо не гледзячы на тое, што мы яе па 2-3 гадзіны гуляем, яна ўсё роўна даволі доўга так тады будзе працягвацца. Гэта тая гульня ўжо, якую лепей залпу можа дабіваць такія. Там больш там плюс-мінус яшчэ сюжэт зараз больш актыўна пайшоў. Там засталося не тое, каб шмат, пару месяцаў жыцця. А як я тут даеду? Я ж не магу па льду катацца. У меня же не атрымаецца, так? Не, атрымалася нормально, я могу кататься по гэтаму льду. Дзіўна неяк працуе. О, окей. Што даўжэй, Вов ці персона? Ну, Вов я дакладна даўжэй гуляю. Я больше гадзін на яго страціў. Так. Ну. Добра, мне хутчэй за ўсё агнём яго разбіць альбо не. А, Санара можа. Не? Добра, не ім. Адзінае, што ну, дакладна сюжэт горш, чым у персоне. Вось што я не ведаю. Як аматар Вов скажу, што сюжэт там добры толькі ў катсцэнах. Ага. Знову одна з тих рэчаў, які мы не ведаю, як взаимодейнічаць. Добра. Мне падаецца, мне вельмі не хапае магчымасцяў для гэтага свету.
Мне падаецца, мы яшчэ пер'яў сабралі. Можа, давайте вяртаемся да гэтага, да змяі і атрымаем сабе новыя магчымасці. Тым больш, што адсюль мы павінны вельмі далёка праляцець. Ладно. Я не ведаю, наколькі доўга... Кажан вытрымае, блін. Ау. А, так. Вось. Што гэта? Што ён робіць? Гэты рух забанены ў трох папулярных сучасных гульнях. Ага, і што ён робіць? Як гэта працуе? Агонь, мёд, другія кавалкі. Трэба паглядзець у інтэрнэце. Магчыма, там дзесьці ёсць спіс. Добра. Добра. Я... Давайте. Гулі нейкі знойдзем. Дзе яны былі ў апошні раз? Я... ну я бачыў там далей, дзе мы бегалі. Не-не-не, не падай. Все, добра. Все в порядку. Где он был? Я ждаю поспробовать. Ось там один. И что это мы атрымалі? Вось зараз я по льду могу кататься, так? Каб не сослизнуть. А что такое? Альбо не? У чым сэнс этого? Агонь. Можа яшчэ... Можа з гэтых факелаў можна забраць агонь? Ай. Да і... На Kingdom Come отправляется 1000, дякуй. Так, блин, здоровья мне засталося. Давайте яшчэ паглядзім. Ну, ты не ждаеш нас пераўтварыць у нешта? Так, прынясе яшчэ одну молекулу. Ну добра. У наступны раз. Спробуем оглядець іх мага больш. Зараз. З гэтымі камянямі только не зразумела, што я магу ўвогуле рабіць. Ніякага ўзаемадзеяння няма. Не? Нічога не робіць. Ау! Так, а в этих дверях, в этой пячоры, мне что, не усе проходы, мне падаецца, паглядзелі. Зусім не уся.
Ага, вось по гэтаму слізкаму льду, можа, у мёдзе мы і дакацімся. Так, працуе. О! А што гэта дае нам? Мы цяжэй потом становімся, альбо што? Ну, мы металёвыя зараз. Оп. Пашырэнне энергіі. Цікава, цікава. Блин. Мне падаецца, я зараз здагадваюся. Зараз паспробуем заехаць наверх і вось разбіць гэтыя камяні. Ну, ветер не здзьмухае, ён нават з мёдам гэтым не здзьмухае мяне. Вось я еду... не, здзьмухае. Добра. Мне падаецца, яшчэ ёсць прымяненне, што можна зносіць некаторыя рэчы. Ну, потому мы тяжелее вось это ўсё. Не. Не, цяжкасць не дапамагае. Ну... Але ветер гэта адзінае, што ён дае, ну такое сабе. Я ж могу... Блин, я могу вверх забраться и проверить, что там яшчэ наверсе. Там яшчэ одни двери. Зараз. Вось ухожу туды-сюды. Я скажу, першы сусвет мне спадабаўся трошки больш, таму што я адусюль мог паглядзець на ўвесь сусвет. Тут трошки больш заблытана, больш коридоры. Але там ёсць прыгожае месца з дамкам. Вось яго бы туды б добрацца, але я так разумею, што просто не паспею. Это ж самы пачатак. Окей, добра. Это у нас скарот. І ў самым пачатку мы ўжо ўсё пазбіралі, і мне падаецца, з маімі новымі магчымасці я тут нічога амаль не зараблю. Я догадаўся, у нас ёсць месца, якое можна... Агонь там ёсць. Мне падаецца, агонь не будзе нас чапляць, калі мы будзем самі вогненныя, альбо будзем вось як ядро гэтае. Вось гэта. Вось мы зараз вогненыя і можам там злева прайсці зараз. Так? Нам же похер будзе. Так? Удобно. Вось играют. И плюс там была холодная, вот тут так само. У нас есть холодный лед, по якому мы не можем по-иншему пересовываться. Зараз мы можем просто пройти, потому что мы волками. Так. Ось, запалили. Нате вам. В угольки поедем. Добрые механики мне подобаются. Яны такие, ну, простые, і в той же момент табе з-за таго, што яны простыя, і гульня табе не гаворыць, як яны працуюць. І гэта даволі прыемнае адчуванне дае таго, што о, блин, я такі разумны. Я не могу. Не заўсёды іх могу атакаваць, так? Блин, да я не жадаю з тобой змагацца зараз. Пачакаем.
Ось, атрымалася. Ступі здароўя патраціў. У нас уже пакраху час скончыўся, а я яшчэ трошки тут паспрабую нешта дабрацца вышэй. Блин. Ай! Ну, отчепися. Ты? Сур'ёзна, я ж був над ним. Оглушить пчел. Я нешта не здагадаўся, што гэта даволі відавочна было. Блин, нас назад закинуло. Добра, ну тады ўжо не пабягу, бо там даволі далёка. Добра. Я ўжо падсумаваў трошкі меркаванне наконт гульні. Гэта добрая гульня. Нягледзячы на тое, што яна паўтарае розныя платформеры з там больш старых часоў, але гэта не робіць гэта яе дрэннай гульнёй, таму што добрая гісторыя, добрая гульня, яна колькі разоў ты яе не паўтарыў, будзе нармальна, проста вельмі часта паўтараць нельга. А вось прыемныя персонажы, яскравая гульня, яе весело пабавіць час. У яе ёсць каап, у яе ёсць рэжым на до 4 чалавек у аркадах. Таму калі вам цікава, ну, пабавіць час, я думаю, нармальна у прынцыпе. Тым больш, што яна час ад часу я яе ўзяў па скідону нешта за колькі, за 10 злотых там альбо 12. То бок, ну, увогуле нічога, это па тыпу 2-3 даляры. Вось. Так што, калі у вас будзе магчымасць і вам цікавы платформеры 3D, бярыце. Мне падаецца, гэта яно. Іх было не вельмі шмат, але ўжо рынку было нецікава 3D-платформеры. Вось у чым праблема. Зараз, ну, вось маё меркаванне, па тыпу праз год яшчэ, дайце яшчэ гадок, таму што зараз яшчэ там не так даўно, адносна недаўно, не так даўно, 3-4 гады таму быў Спайра, трылогія. І добры момант выпускаць нейкія платформеры зноў. Іх не патрэбна шмат. Іх патрэбна раз у там 2-3 гады, каб адзін выходзіў. Іх дастаткова будзе, каб зацікаўленых людзей у такіх вось гульнях пабавіць. Ёсць заўсёды нінтэндаўскія Супер Марыо, якія выходзяць, але, ну, ён не ва ўсіх ёсць Nintendo, не ўсім падабаецца Марыо, таму нейкія альтэрнатывы яму заўсёды добра, таму што 3D-платформеры гэта трошкі свой сусвет. 2D-платформераў хапае, калі што. Ну, на маё меркаванне, іх заўсёды ў Індіі выходзяць дастаткова больш нават, чым вам патрэбна. Вы можаце адчыніць проста бібліятэку Steam і, ну, проста краму Steam і знайсці да халеры іх. Ось, ніякай праблемы з у вас гэтым не будзе. З 3D-платформерамі паскладаней, тым больш добрых, прыемных і яскравых. Ось. Не вельмі папулярны жанр, скажем так, зараз. Добра, давайте так. Паглядзім, хто ў нас чым займаецца, і я вас перадам далей. У кагосьці быў... Я зараз не магу згадаць, у кагосьці была цікавая інтэракцыя сёння, планы. Мне падаецца, у Ульгарыса быў хаос-мод усталяваны для GTA San Andreas, таму вы можете ўплываць на гульню у GTA, што адбываецца ў Ульгарыса, галасаваннем альбо нешта такое. Давайте зазірнем да яго і разнясем яму нахрен яго гульню. Дзякуй, што галасавалі. Галасаваў у Цмок, ты ў адзінку працягнуў гэту гульню. Гэта файная гульня. Дзякуй табе за гэта. Добра пабавіў час. Ідэальна для пятнічнага вечара. Отправляю вас до Ульгарыса, разнясіце яму там увесь яго. Там ужо нейкая духа адбываецца. Дададзіце яшчэ.